Кася! Кася, вилазь! Не вилізу! Ти що ж такое? Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Привітання, Лесик. Привітання, Варочка. А де наша Кася? Мені подалося, що я чула її голос. Не подалося. Яна під столом сидить і вилазить відмовляється. Кася, ти що надумала? Здарилося нечто? Старилася! Весна прийшла! Ну ти даєш. Весна, це ж пригожа. Нічого пригожого, коли на носі ось гэта з'являється. Веснушки? Яснушки! Тому не уговорюйте мене, покуль Яну не зникнуть, прийдеться під столом сидіти. І що робити будемо? Есть у меня одна идея. Так. І ось так. Ну, як я тобі? Пригожость. А тобі, Варочка, веснушки вельми пасують. І я так лічу. Я усю життя марила об веснушках. Говорить, веснушки – це подарунок Соніка. Ух ти! А мені можеш зробити некалькі? Хочеш бути особистим Соніком позначеним? Ага. Ну, давай поспробуємо. Стоп! Нічого йому не роби, Вара! З веснушками у Доброранку тільки я. Ну, я ще ти, Варочка, будем. Ну, нарешті ти від своїх комплексів позбавилася. А з веснушками, Кася, я ще пригожіша стала. Ви так думаєте? Ну, ось, погляди. А що? Мені так само подобається. Ось і добре. А зараз мультфільм? Мультфільм! Ну, що тобі сказати? Зараз склав рюкзак на 5 секунд хутчэй, чим раней. Гэта добра. Ну, як тобі сказати? А ви чим почали займатися? Тренируемся рюкзак на хуткость збирати. А яшчэ у нас по плані сёння вылязание со спальных мяшков и хуткая их упаковка. Так что долучайся. А ми що, у поход збираємося? А не холодновато яшчэ? Мы, Вара, тренируемся перед походом. Тому что мы не натренированные. Ну, тренування – це, відомо, добре, але ми на споборництво збираємося чи у поход? Вядома, у поход. Тоді навіщо нам на хуткость спальники і рюкзаки складувати? Не розумію. Ну як на що, Варочка? А раптом ми у гори відправимося, а там снежная лавина. Необходимо за личные секунды свои речи собрать, зрозумела? Ну, ось тепер зрозуміла. Угу. А ти кораблики з папіра робити можеш? Ну, колись могла. Чудовно, тоді за справу. Ну чого стоїш і очами, як лялька, моргаєш? Роби кораблики. Ну, добре. А навіщо тобі яни? Так само для тренировки. Кася, я нешта не вельми разумею. Растлумач. Ну, ми ж яшчэ канчаткова не вырашылі, у які паход адправімся. А можа, у водны? Бываюць жа водныя паходы. Вядома, бываюць. Вось! А мы нічога пра іх не ведаем. Таму і пачнем з таго, як караблю у вадзе арыентавацца. А дзе мы ваду возьмем? Лужын жа зараз утварыць колькі заўгодна. Галоўнае, караблікаў паболей нарабіць. Ну, Кася, ти і придумала. А давайте зараз мультфільм один поглядзім, героі якога таксама ў поход хадзілі. І што? З імі нешта здарылася? Кася, не спяшайся, усё побачым. Не здається, пахне димом. Ой, там і дим, і яшчэ нешта пікае. Караул! Ратуйся, хто можа! Так, без панікі. Ви заставайтеся тут, а я зараз. Кася, вылазь. Ну что ты снова под столом сидеть будешь? Уже не пикает. Не пікає. Вара! Варочка! Мовчить! А може, з ёй нешта здарилося? Ура! Як добре, що ти вернулася!
Мы так хваляваліся, ой. Ну что там, Вара? Нехта забыўся чайник на плите. Вы не ведаеце, хто? Ведаем. Гэта я. Прабачце. Я з раніцы поставила. Ну, Кася, добра, что у нас есть пожарный оповещальник. Просто я хотела вас гарбатой и перниками почастовать. Пэўна, уся вода у чайнику выкипела и пачаўся дым. Добра, что пожарный оповещальник нас папярэдзіў. Так, а тут такое могло отбыться. А вось каб такога не здарылася, трэба памятаць некаторыя правілы. Я виноватая, признаю, и згодная правілы гэтыя паўтарыць. Вы мне пытанні задавайте, а я адказваць буду. И вы, сябры, долучайтеся, добра? Ой. Пытанне першае. Кася, адкажы, дзе павінны знаходзіцца кухары, калі яны гатуюць ежу? Як дзе? Напэўна, толькі на кухні. Правильно! И не просто быть на кухне, а уважливо сачыць за прыгатаваннем ежы. А маленьким детям наогул падыход до плиты забараняется. Вядома, але... Ніякіх але. Вось станеш дарослай, тады і гатуй сабе на здароўе. Ну, добра. Слухай наступное питание. Слухаю. Какие ты ведаешь кульни с запалками? Што? Ніякіх? Запалкі гэта вам не цацкі. Малайчына. А што рабіць, калі ўбачыш, што нешта ў пакоі загарэлася? Чым агонь трэба тушыць? Вадой? Менавіта так. О, а я нічога так адказваю. Мне нават самой падабаецца. Давайте наступнае пытанне. Адкажы, калі дазваляецца адкрыць фортку, каб пакой ад пажару праветрыць? Адразу, як толькі агонь заўважыш. А вось і не. Ад свежага паветра агонь толькі разгараецца. А вось калі ён будзе патушаны, тады можна і акно адчыніць. А я калі пагонь убачыла, адразу пад стол схавалася ці ў шафу. А гэтага наогул, Касечка, рабіць нельга. Чаму? Калі агонь вялікі, неабходна прыкрыць нос і рот мокрай тканінай і паспрабаваць выйсці з пакоя. А, зразумела. А калі трэба выратавальнікаў клікаць? Лепей адразу. Я і тэлефон памятаю. 101. Малайчына. Сябры, спадзяемся, вы ведаеце правілы, якія мы толькі што паўтарылі. А калі нехта яшчэ не ведаў, дык зараз, дзякуючы маім бліскучым адказам, даведаўся. Ну что можно сказать, Кася? Экзамен по пожарной бяспецы ты вытрымала. Ура! Я малайчына, і мне патрабуецца адпачынак пажадана мультыплікацыйны. Гэта можна. Ой. О, а у нас, пэўна, новая разважалка. Зараз поглядим. Таня! Прывітанне, мяне зовут Кашко Александр, и мне 8 годов. Ну что, слухайте загадку. Знае кожны карапуз на багчэ расце? Ну что, здагадаліся? Сябры, калі вы ведаеце адказ на гэтую разважалку, напишите нам. И не просто напишите, а и малюнок адказ до своего листа додайте. Нагадваем наши адрасы. Поштовы 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці электронны добраранок ТВ @gmail.com. А пераможцы абавязкова атрымаюць невялікія прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Будем з нецярплівасцю чакаць вашых адказаў. А зараз развітваемся. Жадаем вам цікавага і насычанага дня. А яшчэ лёгкага і вясёлага. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! Я вам сюрпрызик один падрыхтавала, які даведаецеся, калі не праспіце.